Отдавать данину памяти своей малой родиме, такую творчую задачу перед собой ставить моя сегодняшняя суразмоўца, письменница и журналистка з Витебска Светлана Дядзінкіна. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Светлана Владимировна, рады вас вітаць. Я увогуле хочу сказать, что есть такой выраз «добрые книжки в дзяцінстве читали». Вы добрые книжки читали в дзяцінстве? Ведаеце, я вучылася ў школе ў 70-е гады. І гэта быў такі перыяд, як калі яшчэ вось фізікі і лірыкі, яны былі ў пашане. І мне здаецца, што тады менавіта ў школе закладваліся асновы для вобразнага мыслення. Вось літаратуру мы вывучалі настолькі дэтальна і дасканальна, па-першае, вели литературные дзённікі. Мне вельмі падабалася пісаць литературные дзённікі. Ну, у нас, на жаль, или ці не на жаль, была рускамоўная больш школа, і больш увагі удзялялася рускай літаратуры, чым беларускай. Менавіта вось такія творцы і такія кнігі я бы назвала ў першую чаргу гэта Лев Толстой «Война и мир». Вы, кажуть, перапісывалі гэтыя кніжкі ў сшытак? Так, Льва Толстога задосілі? Нават на памяць ведала. Сергей Есенін, Твардоўскі, Роберт Раждественскі. Вось гэта вось тое, што, ну, як бы з чаго пачыналася мая цяга да літаратуры. Ну, ось я памятаю наши сустрэчы, першыя сустрэчы на творчых семінарах моладзі у Віцебску. Вы былі такая, ну, вогненная по характеру дзяўчына с такими принципами, такими вот, ведаеце, такими максималистскими. А вы захавалі вот такие адносіны да жыцця? Ну, канешне, вопыт жыццёвы, ён як бы дапамагае на многія рэчы зараз глядзець з розных бакоў. Прынцыповасць – гэта патрабаванне, якое павінна быць у журналіста, так? А я ж пачынала як журналіст і многа гадоў працавала як журналіст. Дарэчы, вось вы прыйшлі працаваць у Віцебскі рабочыя. І я ведаю, што вы пазнавалі Віцебскую вобласць, вы пазнавалі тыя гарады, тыя вёскі віцебскія, якія былі для вас увогуле адкрыццём. І ў той жа час вот работа ваша заключалася не толькі вот, скажем, таких станоўчых матэрыялах, а праблемных матэрыялах. І праблемныя матэрыялы і друкаваць было няпроста, і рэакцыя была няпростая на гэтыя праблемныя матэрыялы. Ведаеце, менавіта вось гэтым летам спаўняецца 40 год, як я вступила на перрон Віцебскага вакзала. Упершыню сама дзяўчына з Брэсцкай вобласці, адукацыя была ў Мінску. Вось, і, канешне, я, калі прыехала ў Віцебск, у мяне не было ніводнага знаёмага, ніякіх, ні родных, ні блізкіх, хто бы мог там неяк прытуліць ці параіцца з кім. Вось, нават першы тыдзень, як жыла ў гасцініцы «Двіна». Вось, ну, такое было размеркаванне пасля заканчэння факультэта. Так здарылася, што мне даручылі адразу весці экалагічную тэматыку. Тады экалагічная тэматыка, яна была, ну, нельга сказаць, што моднай, але яна была на плаву. Здавалася б, ну, што там экалогія, ну, пра што гэта, так? Але тады я бачыла столькі многа розных тэм, і вось, ну, тады было вельмі такі рух, цікавы быў рух за абарону малых рэчак. І вось я літаральна у кожны месяц выязджала ў нейкія рэйды, рабіла рэпартажы у абарону малых рэк, таму што яны іх забруджвалі. Дайшло да таго, што прыйшлося пасварыцца з самім начальнікам абласной інспекцыі, які ахоўваў тую самую прыроду, і у тым плане, што гэтая дзяўчо кудысьці лезе. Прайшоў час, і нават уже, ну, праўда, уже іншы начальнік, таго знялі, а іншы начальнік прыйшоў да
да нас у рэдакцыю і з падзякай менавіта для мяне за тое, што я як бы не пабаялася заступіцца ў абарону месца, дзе былі чыстыя, бруіліся чыстыя крыніцы, а там збіраліся пабудаваць нейкую ферму паблізу. І вось менавіта я падрыхтавала такі артыкул у абарону гэтага месца, і што вы думаеце, дырэктару Саўгаса прыйшлося перанесці гэтую будоўлю ў іншае месца. Калі гаварыць пра пачатак, можа быць, літаратурнай дзейнасці, ўсё-такі Браслаўшчына цудоўны край. Я вельмі люблю Браслаўшчыну, я часта там бываў, і да гэтага часу ўспамінаю вот гэтыя азёры, вот гэтыя вёскі, гэтых народных майстроў. І менавіта з Браслаўшчыны пачалася ваша літаратурная дзейнасць. Я займалася на працягу многіх гадоў экалагічнымі праблемамі. Я выязджала ў Бярэзінскі запаведнік, я выязджала на Браслаўшчыну, і я як бы варылася ў гэтай тэме. Менавіта вось так супала, што ў тыя часы, калі я гэтым займалася, на Віцебшчыне стваралі і распрацоўвалі навукоўцы сваю сістэму ахоўных тэрыторый. Гэта распрацоўвалася на працягу некалькіх гадоў. Я вельмі сябравала з навукоўцамі Віцебскага дзяржуніверсітэта, з біёлагамі, з прафесурай. І таму я ведала, якія яны раілі заказнікі, якія межы ў запаведніку павінны быць. Тады не існавала нацыянальнага парка Браслаўскія азёры. Вось у 86-м годзе, калі я ўпершыню там апынулася, мы таксама сустрэліся ўжо з навукоўцамі Беларускага дзяржаўнага універсітэта, географів, у іх там была кропка свая навуковая, яны праводзілі свае даследаванні такім чынам, і тады яны ўжо выказвалі, што такую мару, што як бы было добра, каб на Браслаўшчыне з'явіўся нацыянальны парк. Але вы напісалі кніжку для дзяцей? Была такая прапанова з боку выдавецтва. Тады ў выдавецтве «Мастацкая літаратура» працавала Алена Масла, таксама з Віцебшчыны, з Міёрскага раёна, пісьменніца. Яна ведала, што ёсць такая дзядзінкіна Святлана у Віцебску, якая апантана працуе на ніве абароны роднай прыроды. Яна мне прапанавала спачатку напісаць кнігу пра Бярэзінскі запаведнік для дзетак. Я, калі такая прапанова паступіла, канешне, узяла паузу на некалькі дзён, каб падумаць, ці здольная, ці змагу я. І потым згадзілася. Не хачу сказаць, што гэта атрымалася хутка, таму што я як бы прадставіла, што я павінна напісаць пра запаведнік, але я яшчэ аблажылася масай літаратуры, каб вывучаць паводзіны, характары розных жывёл, нейкія там дэталі па раслінах, якія насяляюць запаведнік біасферны. Там, напрыклад, я пісала пра драпежнікаў, там пра ваўка, пра мядзведзя і гэтак далей. Як вы адчулі, што вы можаце быць пісьменнікам? Сёння вы пісьменнік, вы прафесійны пісьменнік, вы уступілі ў саюз пісьменнікаў Беларусі. Разумееце, пісьменнік – гэта яго кнігі. Ёсць кнігі, значыць, ёсць пісьменнік. Няма кніг. Вось, я так лічу. Разумееце, журналістыка – гэта, як я разглядаю, як прыступка да літаратуры, да літаратурнай творчасці. І журналістыка, яна вельмі спрыяе літаратурнай творчасці. Але журналістыка – гэта ўлада факта, а літаратура – гэта пагружэнне ў дэталі. Вы дзесяцігоддзе працавалі яшчэ і чыноўнікам у выканаўчым органе. Як спалучалася праца і чым вам запомнілася гэтая праца? Чым яна вам паслужыла для вашага развіцця, для вашага досведу, для вашага росту? Аддзел так і называецца «Па працы са сродкамі масавай інфармацыі». То есть я займалася тым, чым займалася ўсё жыццё, на тое, што я маю адукацыю. Я працую з журналістамі, з рэдакцыямі. І вельмі важна і слушна, калі у выканаўчай уладзе менавіта у гэтым напрамку працуюць творчыя людзі. І спецыялісты. Так, творчыя спецыялісты. Я спецыяліст.
творчы чалавек. Я разумею, што могуць яны, што не могуць, якія ў іх вартасці, якія праблемы. І, шчыра кажучы, часам мяне ва ўправленні так і называюць, што я там журналістскі адвакат. Просто сапраўды я як бы заўсёды іх абараняю, таму што я разумею, я заўсёды імкнуся паставіць сябе на іх месца. Таму што я працавала ў гэтым многія гады. Вот цікава, а што вы можете сказаць пра нашу праграму? Мне падабаецца тое, што ў вашай праграме можна свабодна выказваць свае думкі, вось пра тое, што ты думаеш, і нету такой як бы ангажыраванасці. Яна падкупае сваёй прастатой. Ну што ж, я спадзяюся, што гэта не камплімент, таму што мы гаворым, ведаючы вашу прынцыповасць, ведаючы вашу прамату, я прымаю гэта з задавальненнем. І, канешне, наша апытанка, мы пачалі з літаратуры. Мы будзем гаварыць пра літаратуру. І адзін такі момант, калі мяне, так сказаць, усцешыў, скажа, што вы прыехалі з Віцебска ў Мінск з гарой кніжак, якія вы хочаце чытаць, якія вы хацелі чытаць у дарозе. І не одну кніжку, а некалькі кніжак вы ўзялі. Назавіце, калі ласка, самых любімых вашых пісьменнікаў. Што я ўзяла ў дарогу? Гэта выйшаў нядаўна у выдавецтве «Мастацкая літаратура» зборнік пад рэдакцыяй Алеся Бадака «Хлопцы самай вялікай вайны». І я ўзяла яго з задавальненнем у бібліятэцы і чытаю. І літаральна сёння чытала апавяданні Кузьмы Чорнага. Гэта вельмі цудоўная літаратура. Пра любімых пісьменнікаў. Наогул, калі так зноў вярнуцца ў юнасць, я галаву на адсячэнне давала, што я настолькі люблю Фёдора Дастаеўскага. Па-першае, мы ж у школе вельмі дасканала вывучалі «Преступление и наказание». Так? Я нават, калі ездзіла ў Піцер, менавіта была моя такая мара знайсці музей, дом Дастаеўскага. Моя стрыечная сестра вела ў Піцеры Санкт-Петербург Дастаеўскага такую экскурсію. Так што, шкада, што мы не пазнаёмілі тады. А з беларускіх, канешне ж, я назову Владимира Караткевича. Гэта рыцар сумлення. Так? Я яшчэ, калі вучылася ў школе, памятаю той час, калі выйшла такая прыгожая кніжка, як альбом, такая ілюстраваная вельмі добра, «Зямля пад белымі крыламі». І вось мы тады пазнаёміліся з гэтай кніжкай, вось як бы публіцыстыка, і вось гэта было сапраўднае адкрыццё. Караткевіч асабіста для мяне адкрыў Беларусь, сваю Беларусь. Хаця я беларуска, я тут нарадзілася, маі бацькі, дзяды ўсе з Беларусі. І калі вы першы раз прыехалі ў Віцебск, рэдактар спытаў, што ведаеце вы Віцебшчыну ці не? Вы сказалі Новополацк, Полацк яшчэ. Ён сказаў, так ты ўсю ведаеш Віцебшчыну. За гэты час, напэўна, Віцебшчыну вы сапраўды ведаеце ўсю. Назавіце, калі ласка, вашы любімыя 3 месцы на Віцебшчыне. Топ-3, а то я напісала топ-5. Давайте топ-5. Грыбныя лясы гарадоцкага раёна. Гэта маё проста захапленне. Вось. Потым я назову цалкам Верхнядзівінскі раён. Вось не ведаю, былі такія сустрэчы менавіта на Верхнядзівіншчыне, якія вось засталіся ў сэрцы. Росіца. А там і Росіца, і Асвея, вёскі Браслаўскага раёна, Слабодка і Друя. Вось менавіта гэтыя мясціны я хацела б назваць. Вось. І вельмі люблю райцэнтры, глыбокая, паставы. Можа быць, я вам не задаў якое-небудзь пытанне, якое б вы хацелі, каб я вам яго задаў. Пра якую падзею гэтага лета вы б хацелі расказаць? Вось, калі ласка, раскажыце. У нас штогод ладзяцца выязныя летучкі для галоўных рэдактароў. І у чэрвені у нас адбылася выязная летучка в Ушачах. Прыехалі кіраўнікі раённых рэдакцый, маладыя журналісты. Мы абмяркоўвалі
праблемы, якія сёння тычацца развіцця сродкаў масавай інфармацыі ў рэгіёнах. Жадаю вам плёну поспехаў і ў журналісцкай, і ў пісьменніцкай дзейнасці. І перадавайце, калі ласка, прывітанне ўсім маім землякам. А я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй госцяй была пісьменніца, журналіст Святлана Дзядзінкіна. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.